Сабралі мы сушылку адразу без тэрмарэле. Яна працавала, але было боязна, таму што на ноч не пакінеш, каб сушылася, а сушыць трэба не меней 8 гадзін, таму мы яе і не карысталіся. Малодшы сын паехаў у краму, набыў вось такія тэрмапрадахранителі, тэрмазасцерагальнікі. Яны у нас 15 ампер і 128 градусаў. Яны засцерагаюць і ад току, калі ён нават будзе вялікі, і ад тэмпературы, калі яна будзе таксама вялікая. І тут у гэтым элеменце награвательным тут былі такія адтуліны. Мы з гэтага боку іх уставілі, загнулі і прыпаялі. Там у нас згарэўшы, мы яго не чапалі, тут вось у нас новы ляжыць. Што яшчэ мы такое зрабілі адметнае? Гэта тое, што у нас вентылятар уключаецца адразу вось гэтай кнопкай, нават калі згарыць прадахранитель, вентылятар будзе працаваць. Але калі ён працуе, у нас тут зіхаціць такая чырвоная лямпачка. Вось тут мы зараз уключым, паглядзім. А калі прадахранитель згарыць, вось ідзе провод белага колеру і на гэную лямпачку, так сказать, сігнальную, як бы мовіць. І калі ён згарыць, гэная лямпачка пагасне. То есть вентылятор будзе працаваць, будзе нам паказваць, што ёсць напружанне, а сам элемент не будзе працаваць, калі перагарыць прадахранитель. Зараз мы паглядзім. Вось мы уключаем у розетку. Так, уключаем. Усё працуе вентылятор. І калі вось руку паднясу, я адчуваю, як адсюль ідзе цяпло. Усё добра. Лямпачка зіхаціць. Калі згарыць прадахранитель, гэная лампачка пагасне, а вентылятор будзе працаваць. Прайшло 10 гадзін працы, і мы маем на выхадзе вось такія прыгожыя смачныя яблыкі, сушоныя, падобныя на чыпсы. Новая партыя, тут усё добра. Награватель працуе, вентылятор працуе. Тэмпературу паболей, праз 8 гадзін дастанем такія самыя яблыкі.